Ядерны выбух. Колькі прыемнага вуху алдоў у гэтых словах: бамбасховішчы, Вал-13 і Піп-бой. Калі ад гэтага ў вас не варушыцца жаданне прайсціся па пустцы, то дакладна трэба глядзець гэтае відэа, каб зразумець, з якой серыі ў свае часы, да і зараз шалеюць мільёны фэнаў. Разумею, што першая і другая часткі з'яўляюцца канонам, калыскай геймерства шмат каго, але ж менавіта з трэцяга Fallout 2008 года распачаўся самы вялікі сусветны поспех таго часу і прывабіў сеттынгу мільёны заўзятараў. Потым былі яшчэ добры Нью-Вегас і шмат пазней Fallout 4. І калі вы можаце гуляць зараз у першыя ці другія радыактыўныя ападкі, то ведаеце, вы ўжо хутчэй усяго старычок. Ну ці нейкі люты малады фанат. Зараз у нашым свеце неспакойна і, магчыма, прыспеў час паглядзець на тое, як выжываюць людзі пасля ядзернай вайны. Праўда, свет там крыху не такі, а прыдуманы быццам тэхналагічнае развіццё пайшло іншым шляхам недзе ў 50-х. Так званы рэтра-футурызм. Вітаю! Наліце сабе ядзернай колы ці пакуль яшчэ звычайнай, а я Руді, моцна прыхварэўшы, таму выбачайце, калі што не так з голасам, распавяду вам самымі нахабнымі спойлерамі, пра што быў Fallout 3. Усё наша жыццё ад нараджэння і да юнацтва мы правядзем у бамбасховішчы. У 2077 годзе адбылася сусветная вайна паміж ЗША і Кітаем. Спадзяюся, мы яшчэ да яе дажывем. Тады людзі скарысталі ўвесь запас ядзерных ракет, каб забіць адзін аднаго, а хто паспеў, схаваліся пад зямлю ў цэлую сетку сховішч ад фірмы Валтек. Тут мы праз ажно 200 год і нараджаемся, будзем расці, навучацца, кахаць і слухаць наглядчыка нашага дома пад зямлёй. Ён распавядае, што звонку радыяцыя, мутанты і ўвогуле не жыццё, а пакуты. Таму лепш працягваць сядзець тут і радавацца простаму жыццю. Так мы і будзем бавіць дні, пакуль аднойчы наш татка-адзіночка Джеймс, бо маці памерла яшчэ пры родах, не вырашае без папярэджвання ўзбегчы са сховішча. Ад гэтага ўсе абураюцца і на нас, быццам мы ў змове, з-за чаго ўжо самі вырашаем бегчы. Ну і трэба ж знайсці татку, каб зразумець, якога лесуна ён вырабляе. У адным з запісу да свайго супрацоўніка зразумела, навошта нешта паведамляць сыну, бацька кажа, што павінен нешта зрабіць звонку. А звонку, выяўляецца, і сапраўды не самае бяспечнае месца, але ж можна дыхаць, радыяцыя за хвіліну не пераўтварае ў хадзячы шкілет, ды і ўвогуле ёсць жывыя людзі і нават паселішчы. Напрыклад, Мегатона з турыстычным аб'ектам у выглядзе велізарнай неўзарванай бомбы ў цэнтры аграгарадка з'яўляецца першым пунктам на мапе прыгод. У мясцовага гаспадара карчмы выведваем шакавальную інфармацыю. Мы нарадзіліся не ў сховішчы. Бо татка Джеймс з намі яшчэ немаўляткам бываў тут, верагодна, перад тым, як зайсці ў прыстанішча ад Валтек. Ды быў не адзін, а з прадстаўніком братэрства сталі. Гэта адна з канкурыруючых арганізацый у новым свеце за ўладу. Бронекасцюмы, вялікія ствалы і вось гэта ўсё. А зараз бацька зноў прабягаў тут, забраў нейкія рэчы і ціснуў да студыі радыёстанцыі навіны галактыкі. Як і любы шлях у гэтай гульне праз пустку, а так называюць тут амаль любое месца па-за сценамі гарадоў, быў небяспечны. Діджэй станцыі Three Dog Night пагадзіўся распавесці пра бацьку толькі пасля нашай яму дапамогі па пашырэнню плошчы пакрыцця радыё. Кажа, Джеймс выправіўся да доктара Лі ў Рывет-Сіці, ды гаварыў пра нейкі там праект чысціня. Рывет-Сіці з'явіўся плывучым горадам у рэштках вялікага карабля, а тая Лі нават прызнала нас, кажучы, што мы падобны на тату. Быццам шмат год таму разам з нашымі бацькамі яна працавала над тым самым праектам чысціня, як зразумела з назвы, па ачыстцы вады ад радыяцыйнага бруду ў прамысловых маштабах. Але пасля смерці нашай маці яны скруцілі праект, і Джеймс пайшоў шукаць месца, дзе схавацца разам з намі. А зараз, калі мы падраслі, відавочна паціснуў скончыць тое, што не давялося. Таму ад доктара Лі ён рушыў да мемарыяла Джэферсона, дзе ў іх знаходзілася некалі лабараторыя, а ўжо адтуль у сховішча нумар 112. Нібыта там ці недзе побач павінен быць яшчэ адзін вучоны, Станіслаў Брон. Ён некалі стварыў ГЭК – хімічна-біялагічны набор, каб дапамагчы людзям у жорсткіх умовах ачышчаць ваду і глебу, вырошчваць карысныя расліны.
карацей аднавіць жыццё. Сховішчы ў Алтек пад рознымі нумарамі, раскіданыя па ўсёй Амерыцы, былі вялікім эксперыментам агулам і малым у кожным паасобку. У адным былі толькі жанчыны, у другім толькі мужчыны, недзе выключна інтэлектуалы, там музыканты, тут адны наркаманы з распусніцамі. А ў адным, па чутках, давалі выключна глыбоцкую згушчанку ў бляшанцы з-пад Рагачоўскай. І наадварот. Зразумела, людзі ва ўсіх сховішчах не ведалі пра гэныя антычалавечныя эксперыменты. Дык вось у сховішчы нумар 112, куды прыйшлі мы, былі ўсталяваны капсулы з віртуальнай рэальнасцю. І людзі ўжо 200 год былі ў палоне камп'ютарных сусветаў. Гэта амаль што пра мяне і відагульні з дзяцінства. І да той віртуалкі таксама быў падключаны наш бацька, які, як мы даведваемся яго адтуль выцягнуўшы, шукаў там Станіслава Брона. Стары паехаў дахам у гэтых камп'ютарных абшарах. Брона мы не выратавалі, бо ён той яшчэ казёл, але Джеймс даведаўся, як прыстасаваць гэк да праекту чысціня і нарэшце даць свету мільёны тонн чыстай вады. Чапляем доктара Лі з Рывет-Сіці і ўжо цэлай бандай ляцім да мемарыяла Джэферсона ў лабараторыю, дзе мы ўжо былі. Але пакуль мы тут хадзілі за кавай без цукру, бо нашыя не самыя інтэлектуальныя здольнасці тут не да патрэбы, з'явілася ўжо другая групоўка важных дзядзек — Анклаў. Гэта рэшткі ўраду ЗША супрацьлеглыя перцы братэрству сталі. У недасягальнасці ад нас за куленепрабівальным шклом нашага бацьку ўзяў у палон палкоўнік Аўгуст Оттам. З англійскай вельмі паэтычна перакладаецца як восень. А далей разгортваецца нават нейкая драма. Оттам і кажа: «Была ваша чысціня, стала наша». Бацька завярнуў нешта пра хрэн у вочы, за што жаўнерчык забіў адну з навукоўцаў. Гэты моцны аргумент вымусіў Джеймса быццам пайсці з імі на згоду. Але ў апошні момант нешта там націснуў, ды разам з рэшткамі анклаву адышоў на той свет. Вось табе, хлопчык, доўгае і шчаслівае жыццё са знойдзеным бацькай. Але журыцца ў нас часу няма, бо трэба ратаваць астатніх акадэмікаў, якія паспелі схавацца ад анклава недзе ў катакомбах. Усіх гэтых галавасцікаў мы адвядзем на бліжэйшую базу братэрства сталі. У тутэйшага архіварыуса запытваем, мо ў іх выпадкова ёсць той самы гэк, але ён накіроўвае да аднаго са сховішч нумар 87, дзе па звестках з камп'ютара і павінен быць той агрэгат. Месца тут апынулася не самае ветлівае, быццам лакацыя з якога дом. Той гэк мы ў ім здабылі, і выглядаў ён як звычайная валізка, але нават выйсці з ім нам не давялося. Той палкоўнік Оттам, выяўляецца, жывы і прыйшоў па нашых слядах. Калі мы прачнуліся на базе анклава, містер Восень прычапіўся. Дай яму код да гэка і ўсё тут. Ён бы задурыў нам галаву канчаткова, калі б сам прэзідэнт ЗША па інтэркому не выклікаў яго да сябе. І літаральна праз хвіліну той жа прэзідэнт нам адчыняе дзверы і кажа таксама ісці да яго. Але там нейкі канфлікт, бо зноў жа праз хвіліну ўжо Оттам скасоўвае прыказ прэзідэнта тутэйшай ахове нас не чапаць. Мы прарываемся праз усіх ворагаў і бачым тое, што дакладна не чакалі. Прэзідэнт ЗША — гэта штучны інтэлект, суперкамп'ютар ЭДМ, у якім увабраны усе прэзідэнты за ўсе часы. Ён хоча вярнуць кантроль над усёй Амерыкай, ды разрэдзіць шэрагі жыхароў пустцы, знішчыць усе віды мутантаў. У тым ліку чалавекападобных, то бок гуляў, якіх тут шмат, і яны звычайныя людзі, проста выглядаюць кепска. Быццам учора хадзілі на Забіцкую. А для гэтага ў ваду, якую можна ачысціць з дапамогай гэка, дадаць спецыяльны вірус, шкодны для мутантаў. Як варыянт далучыцца да гэтых антычалавечных планаў, але ж мы нездарма добрыя кніжкі ў дзяцінстве чыталі. Калі у вас высокі ўзровень красамоўства, напрыклад, можна ўпэўніць прэзідэнта ўзарваць базу, бо ён паводзіць сябе маральна, прысароміць яго. А вось палкоўнік Оттам збег разам з гэкам, таму з ім яшчэ трэба разабрацца. На базе братэрства сталі ідуць гарачыя спрэчкі. Трэба атакаваць рэшткі анклава на мемарыяле Джэферсона і запусціць праект чысціня, але народу ў іх хапае толькі што на ахову сваёй базы. Тады ў ход пускаюць нейкага амаль што трансформера, робота Liberty Prime. Пад прыкрыццём гэтага Оптымуса мы дайшлі да той самай старой лабараторыі, па дарозе наразаючы на маленькія кавалкі байцоў анклава. Наш любімы Оттам, хоць і быў супраць ідэі прэзідэнта пра вірус, але марыў запусціць праект і аднавіць дзяржаўнасць. І іншыя намаганні ён успрымаў востра супраць. Калі мы пераступілі праз яго незадаволены труп, то сутыкнуліся з новай праблемай. Доктар Лі паведамляе, што з-за баёў былі парушаны ўсе сістэмы, і ў цэнтры кіравання станцыі зараз смяротны ўзровень радыяцыі. Зразумела, што туды, як сапраўднаму герою, трэба ісці нам. Гэта фінал. Мы запускаем праект чысціня, па рацэ пачынае ісці добра
добрая вада, але праз вялікую колькасць радыяцыі паміраем на месцы. Ёсць яшчэ некалькі фіналаў, дзе кнопкі націскаем не мы, а напрыклад, адна з братэрства Сталі ці сябр супермутант са сховішча, дзе ляжаў Гек, калі вы яго выратавалі. І іншыя канцоўкі, якія вы можете здабыць, калі паспрабуеце пагуляць самі. Я не з'яўляюся моцным фанатам Fallout, але трэцюю частку і Нью-Вегас прайшоў уздоўж і ўпоперак у свае часы, даўно. А вось, напрыклад, той же чацвёрты Fallout пачынаў разы 3, але так і не дайшоў нават да сярэдзіны. Мо ўжо не магу выдаткоўваць на гульню дзесяткі гадзін? Но ведзьмара ж знайшоў, значыць, справа не ў часе. Я бачу, што відэа менавіта з аглядам гульняў як Дыска Элізіум вам спадабалася больш, чым проста сюжэт. І напішыце тады ў каментары гульню, на якую вы бы хацелі атрымаць агляд. Думаю, што ўсё ж яна павінна быць не такой уж і старой. Таксама давайте пагаворым, ці лічыце вы Fallout 3 найгоршай гульнёй з серыі, як пра яе адгукаюцца некаторыя фанаты. Чакаю на вашыя думкі. Дзякую усім, хто падтрымлівае маю справу на Patreon, тым, хто пашырае мае відэа і прасоўвае іх у YouTube праз падабайкі ды каментарыі. Разам зробім вялікую беларускую гульнявую прастору. З вами быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю. І да новых сустрэч.